Салют, сябры! Ой, ну і надвор'е сёння. На вуліцы доўга не пагуляеш, а ў пакойчыку я ва ўсе гульні перагуляў. Ха-ха! Не, не ва ўсе. Так, сябар, будзем гуляць з табой. У гонкі! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі, прывітанне, Топа. Мау. Прывітанне, Рыся! Эх, трошкі не хапіла, каб выйграць, але ўсё роўна я ас у гонках. Рыся, як настрой? Ой, Топа, я не ведаю, як адказаць на тваё пытанне. О, чаму гэта? Я вось была сёння на трэніроўцы і задалася пытаннем. О, так. Пачакай. Цікава. Дай адгадаю, што гэта было за пытанне. Які мёд самы смачны? Не, Топачка, Не. калі я захачу даведацца пра мёд, я абавязкова у галоўнага эксперта спытаю. Гэта значыць у цябе. Рваў. Тады расказвай хутчэй, што там за пытанне ў цябе з'явілася. Я задумалася, кім мне стаць, калі вырасту. Рмаў. Ух ты ж, так ты ж спартсменкай жадала стаць. Так, мне вельмі падабаецца займацца спортам, але ж яшчэ шмат прафесій ёсць. Яны такія цікавыя. Рыся, можна перабіраць розныя прафесіі бясконца. Трэба проста ўзяць ды паспрабаваць кожную з іх. Але я нават не ведаю, з чаго пачаць. Ай, Рысечка, табе пашчасціла, што побач ёсць я, твой лепшы сябр Топа. З гэтым не паспрачаешся. І я табе дапамагу. Давай пагуляем у розныя прафесіі. Я буду прапаноўваць, а ты спрабаваць розныя прафесіі. Здорава, давай пачынаць. Хвіліначку. Так, Так. Рысечка, трымай вось гэты шлем. Ой, Так. ой. Так, Ух ты! Так, Рысечка, слухай мяне. Топа дрэннага не прапануе. Я гатовая. Так. О, Рыся, ты у космасе. О, вакол цябе шмат зорак, планет і нічога больш. Ты ляціш, ляціш, ляціш і тут. Бабах! Метэарыт пралятае побач. Ты ляціш хутчэй, хутчэй, хутчэй! А, Топа, давай іншую прафесію. О, чаму гэта? Ну, я вышыні баюся. Іншую дык іншую. Здымай шлем. Так, будзем гуляць. О! У музыкантаў! Лепш паспрабую эх, менш рызыковую прафесію. Вось табе мікрафон. Так, а я буду падпяваць. Рыся, ты любіш спяваць? Не ведаю, ніколі не спявала з мікрафонам. Так, паспрабуй. Можа, гэта стане тваёй будучай прафесіяй. Ох, я трошкі хвалююся. Паважаная публіка, зараз на сцэне спявачка Рыся. Давай, давай. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні цень, сонны цень. Апладысменты, сябры, апладысменты. Дзякуй, сябры. Ой. Толькі мне яшчэ трэба трэніраваць голас. Гэта зусім не проста спяваць з мікрафонам на сцэне. Рысечка, пакуль ты не патрэніравала голас, давай на Наступную прафесію прапаную. Хопіць з мяне прафесій. Няма для мяне ніякай прафесіі, Рмаў. Рыся, ты чаго? Трэба яшчэ выбіраць. Не вельмі ў мяне ўсё атрымліваецца. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Рыся. Прывітанне, Маша. Рысечка, што здарылася? Хто цябе пакрыўдзіў? Я заблыталася! І ніхто мяне не крыўдзіў. Тома спачатку прапанаваў мне стаць касманаўтам, потым спявачкай. А я губляюся. Я не ведаю, кім мне быць. Рыся, так мы ж яшчэ не ва ўсе прафесіі пагулялі. О! Але гэта не так проста. Не атрымліваецца ў мяне. Ай. Ой, Рыся, вышэй нос. Так, выцірай слёзы, і я табе яшчэ столькі прафесій прапаную. О! Гуляць гэта добра, але, Рыся, ты не паўтарай усё, што табе раіць Топа, а выбірай сваю дарогу. Так, пачакайце. Нешта я не зразумеў. Што за дарога такая? Я хачу сказаць, што заўсёды трэба слухаць толькі сваё сэрца. Якая прафесія табе цікавей, бліжэй, тую і выбірай. Ага. А як слухаць сэрца, калі яно не гаворыць? А ты паспрабуй прыслухацца і ўсё зразумееш. Яно без слоў падкажа. Ух ты, Рмаў. Я разумею, Рыся, што ты спрабавала сябе ў тым, што табе прапанаваў Топа. Так, і ў мяне не вельмі атрымалася. А ты падумай, што падабаецца менавіта табе. Я люблю фізкультурай займацца. Яшчэ. Не спяшайся, у цябе яшчэ шмат часу, пакуль ты вырасцеш. Значыць, я магу зараз займацца тым, што мне падабаецца, і не перажываць? Рмаў? Вядома, не спяшайся, спрабуй новае і абавязкова слухай сваё сэрца. Так, цяпер і я буду слухаць сваё сэрца. Можа, яно таксама падкажа мне цікавую прафесію, якой я змагу займацца у будучым. Дзякуй вам, сябры. Я ўсё зразумела. А зараз давайце паглядзім мультфільм. А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым кладзёмся на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых сноў! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.